Праект ужо стаў добрай традыцыяй. Ён заклікае нагадаць сучаснаму чалавеку аб каштоўнасці шчырых зносін. У той час, як віртуальныя паведамленні перадаюцца імгненна, іх змест часам пазбаўлены душэўнага цяпла. Акцыя «Павіншуй блізкага» аднаўляе амаль страчаныя традыцыі эпісталярнага жанру, вяртаючы да ўвагі і сардэчнасці. Приходит время Рождества Христова. Время, которое побуждает нас делать благие дела. И сегодня мы поздравляем друг друга, поздравляем наших друзей с новолетием, с Рождеством Христовым. Желаем мира, добра, благополучия, успехов в учебе, успехов в жизни. Не унывать, быть бодрым, веселым и радоваться жизни. Многія пасланні сталі сапраўднымі творамі мастацтва. Удзельнікі стваралі паштоўкі сваімі рукамі, упрыгожваючы іх сімваламі каляд і маляўнічымі зімовымі краявідамі. У хуткім часе адрасаты атрымаюць свае лісты.